Запальванне агню сяброўства пісьменнікамі Беларусі, Расіі і Украіны. Сёння гэтая традыцыя паўтарылася ў 10-ты раз. Менавіта столькі на Гомельшчыне праводзяцца літаратурныя дажынкі. По аналогіі з дажынкамі сельскагаспадарчымі, удзельнікі свята кнігі і творчасці кажуць, што ў 2007-м тут пасеялі літаратурнае зерне, якое дало добры ураджай. За мінулы час выдадзена больш як 270 кніг пісьменнікаў Гомельскай вобласці, плюс створана славянская літаратурная скарбонка. Мы ажыццявілі сумесны праект, нашы маладыя літаратары выступілі ў ролі перакладчыкаў рускіх маладых літаратараў. У выніку з'явіўся праект «Берага дружбы». Гэта ўжо 7-й праект за апошнія гады. Юбілейныя літаратурныя дажынкі – гэта ўручэнне білетаў новым членам Саюза пісьменнікаў і нагрудных знакаў творчага аб'яднання за вялікі ўклад у літаратуру. Тут жа падвядзенне вынікаў цэлага шэрагу, праведзеных за апошні год конкурсаў. Маладыя чытачы выбіралі лепшыя творы гомельскіх аўтараў і выконвалі іх на сцэне. Больш як 60 удзельнікаў сабраў конкурс «Праваслаўе – мая надзея», арганізаваны абласным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі і Гомельскай епархіі. Хоць казалі падчас дажынак не толькі аб дасягненнях. Якой бы тэмы не прытрымліваўся пісьменнік, самае галоўнае для яго – зацікавіць чытача. Разам з тым, не ўсё зараз залежыць ад прафесіяналаў слова, прычым тычыцца гэта шмат якіх краін. Госці з блізкага замежжа канстатуюць, зараз у той жа Расіі не вельмі добра ведаюць нават сваіх уласных аўтараў, і гэта вялікая праблема. Кніжны рынак далеко не адражае літаратурны працэс. Вот. И современные авторы, их не знает современный читатель России. Это очень нас волнует, тревожит, поэтому мы, конечно, стараемся с этим процессом бороться. Як чакаецца, літаратурныя навінкі гэтага года будуць прэзентаваныя падчас святкавання Дня беларускага пісьменства ў Рагачове, каб потым папоўніць фонды мясцовых бібліятэк. Алексей Сенцюроў, Ольга Канавалова, Яўген Макіенка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».